Акцыя ў садружнасці пяці кольцаў – сумесны праект прадстаўніцтва Нацыянальнага алімпійскага камітэта Рэспублікі Беларусь у Брэсцкай вобласці і бібліятэкі імя Максіма Горкага. Яе галоўная мэта – прыцягнуць увагу моладзі да алімпійскіх гульняў, якія пройдуць гэтым летам у Рыа-дэ-Жанэйра. У рамках акцыі ўжо праходзілі сустрэчы школьнікаў са спартыўнымі зоркамі. На гэты раз таксама не абышлося без знакамітых спортсменаў. Я спортом уже не занимаюсь профессионально, но сейчас работаю тренером и тренирую деток. И именно стараюсь по своему виду спорта, по легкой атлетике, ближе к метаниям. Ну, детишки разные бывают, но стараемся все-таки, чтобы подобрать достойную смену. В данный момент хотелось бы, чтобы сейчас на заключительном этапе было больше лицензий, было больше подтверждений своих лучших результатов у спортсменов. Кандыдатамі на ўдзел у Алімпіядзе ў Рыа ад Брэсцкай вобласці з'яўляюцца 27 спартсменаў у 11 відах спорту. Прычым амаль палова з іх ужо заваявалі алімпійскія ліцэнзіі. Астатнія прадстаўнікі рэгіёну пазмагаюцца за пуцёўкі на гульні на турнірах, якія пройдуць у красавіку-маі. Вучні жа, якія ўдзельнічаюць у акцыі ў садружнасці пяці кольцаў, будуць перажываць за сваіх куміраў і сачыць за іх вынікамі ля блакітных экранаў. Я очень уважаю спорт, я сам занимаюсь спортом, бейсбол. Я считаю, что люди, которые занимаются спортом, достойны уважения, потому что не каждый может это делать, тем более, если не добились таких успехов. Выставы, викторины, фотосессии у рамках областной акции у садружнасці пяці кольцаў на гэтым не сканчаюцца. Чарговыя сустрэчы са знакамітымі спортсменамі пройдуць 17 мая і 14 чэрвеня. Ганна Галёта, Сергей Мацвічук, телерадиокомпания «Брест».